Здаецца, ўсё неабходнае адшукаў. Можна пачаць усё прымяраць. Ой, добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Топа. Угу! Калыханка пачалася. Усім салют! Ого, Топа, што гэта ў цябе? А сама не бачыш? Маска, ласта і выратавальны круг. Ого, ты бачу я. А навошта ты ўсё гэта сюды прыцягнуў? Затым, што я вызначыўся з будучай прафесіяй. Вось як! І кім ты хочаш стаць? Адпачываючым? Прыдумала! Ой! Топа, але ўсе гэтыя рэчы выкарыстоўваюць, калі адпраўляюцца на мора, на рэчку ці ў басейн. Яночка, нічога ты не разумееш. Сапраўды, я падрыхтаваў усё, што патрабуецца на вадзе. Але я не адпачываць збіраюся, а працаваць. Што за прафесію ты выбраў? Вадалаза! Ого! А што? Гэта вельмі лёгка. Прагульвацца па дне. І плаваць умець не трэба. Хадзі сабе, як па вуліцы, і шукай скарбы. Ну-ну. А выратавальны круг тады табе на што? Тьфу, як на што? На глыбіню трэба неяк даплыць. Вось я на ім даплыву і нырну на дно за скарбамі. Нешта мне здаецца, Топа, усё не так лёгка. Ды ты просто мне зайздросціш, што я прыдумаў прафесію, з дапамогай якой буду скарбы шукаць. Ой, калі б усё было так, як ты думаеш, Топа, кожны мог бы стаць вадалазам. Ды гэта просто нікому ў галаву не прыходзіць. А мне прыйшло. Так што я геніяльны мішка. І вучыцца мне больш не трэба, бо ў вадалаза ўсё проста. Знайшоў скарб, цягні на бераг. Ой, Топа, а ты што-небудзь чытаў пра прафесію вадалаза? Ой, Яночка, ну ты зануда. Ай. Не чытаў і не збіраюся, бо ўсё відавочна. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Салют, Топа, Яна. Добрый вечер, Тимофей. Прывітанне, Тимыч. А хто гэта ў нас да воднага адпачынку рыхтуецца? Топа. Толькі я не планую адпачываць, я планую працаваць вадалазам. Уяўляеш, Тимофей, Топа вырашыў, што гэта вельмі простая прафесія. Што тут складанага? Гуляй сабе па дне і збірай скарбы. Іх на дне мораў вялікае мноства. Баюся, Топа, ты зусім не ўяўляеш, чым на самой справе займаюцца вадалазы і якая ў іх складаная праца. Ай, Тимыч, і ты туды ж. А я думаў, мы разам з табой вадалазамі станем. Менавіта і станем, калі будзем шмат чаго ўмець. Ты пра што зараз гаворыш, Тимыч? Ну, давай разбірацца па парадку. Па-першае, у вадалазаў вельмі цяжкі касцюм. Шлем, камбінезон, які не прапускае ваду, боты. Усё гэта важыць больш, чым вы з Янай разам. Ого! Гэта ж якую трэба мець фізічную форму, каб насіць на сабе такі цяжар. Правільна, Яначка. Але гэта не ўсё. Яшчэ вадалазы носяць за спінай балоны з паветрам, якім дыхаюць пад вадой. У такім касцюмчыку так проста па дне не нагуляешся, Топачка. Ты нават з месца не зможаш скрануцца. Таму вадалазы многа трэніруюцца. Ну і я буду трэніравацца. Ось знайшлі праблему. Давай разбірацца далей. Уяві сабе, вадалазы павінны вельмі многа ведаць. А гэта навошта? У тых, хто працуе пад вадой, розныя задачы. Ёсць спецыялісты, якія рамантуюць апоры мастоў. Ой, сапраўды? Масты ж неяк трымаюцца над вадой. А яшчэ ёсць вадалазы, якія пракладваюць трубы па дне. А
Але ёсць жа і тыя, хто падымае на сушу скарбы. Безумоўна, ёсць. Але для гэтага таксама патрэбны веды, каб не пашкодзіць каштоўнасці пры пад'ёме. Тимофей, адно мораў і акіянаў таксама вывучаюць вадалазы. Безумоўна, Яначка, гэта падводныя даследчыкі. Яны павінны выдатна ведаць флору і фаўну мораў і акіянаў. Сапраўды, калі на дне сустрэць нейкую жывёлу ці расліну, трэба ж разбірацца, яе ўжо вывучалі, ці гэта нешта новае? Ой-ой-ой, колькі ж павінны ведаць вадалазы. А хто адрамантуе днішча вялізнага карабля, які вельмі складана даставіць на сушу? Таксама вадалазы. Так, Яначка. А яшчэ ёсць падводныя выратавальнікі і спецыялісты, якія ачышчаюць дно мораў і акіянаў ад смецця. Якая, оказывается, неабходная прафесія. І вельмі старадаўняя. Яшчэ ў далёкія часы людзі навучыліся ныраць на дно, каб дастаць жэмчуг, каралы. Толькі тады ў людзей не было вадалазных касцюмаў і шлемаў. Так, Яначка. Але ў той час іх называлі проста ныральшчыкамі. А зараз праца вадалаза стала адначасова і лягчэй, і складаней. Лягчэй, таму што не трэба на доўгі час затрымліваць дыханне. Менавіта. А складаней, таму што вадалазы павінны вельмі многа ведаць і ўмець працаваць з рознай тэхнікай пад вадой. Эх, пра гэта я не падумаў. Так што, Топачка, каб стаць вадалазам, усё роўна прыйдзецца вучыцца. Ну, добра, буду вучыцца. О, правільны вынік. А зараз прапаную адпачыць і паглядзець мультфільм. Давайте глядзець разам з вадалазам. А зараз надышоў час развітвацца. Чыстим зубки, мыем твараки и вяжем ложечки на мягкие подушечки под любимые ковдрочки. Цікавых сноў, дзяўчынкі і хлопчыкі. Я, напрыклад, хачу ўбачыць у сне падводны свет. Да пабачэння, сябры! Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.